Спартоўцы, навукоўцы, медыкі, настаўнікі, пісьменнікі, лекары, прадстаўнікі буйных працоўных калектываў выступілі з адкрытымі зваротамі да ўлады з заклікам выпусціць палітзняволеных, спыніць гвалт і правесці новыя выбары. Але нашая ўлада нібы аглухла. Як зрабіць так, каб патрабаванні людзей былі ўсё ж такі пачутыя? Гэтую тэму мы будзем абмяркоўваць сёння. Я Святлана Калінкіна, а госць размовы чалавек, які ў 2001 годзе быў адзіным кандыдатам апазіцыі на прэзідэнцкіх выбарах, хаця сам з'яўляецца выхадцам з наменклатуры, і гэта Уладзімір Ганчарык. Вітаю вас. Дякую. Спадар Уладзімір, вы ведаеце Аляксандра Лукашэнку шмат гадоў. Вось па-вашаму, як ён зараз выглядае? Я не знешнасць маю на ўвазе, а паводзіны, яго адчуванне ў крэсле прэзідэнта. Ведаеце, вот, на мой погляд, ён, калі пачынаў працу прэзідэнтам, ён быў больш такі, прыземлённы, скажем так. А цяпер ён стаў больш хітры, неіскренны такі. Вось. І вельмі многа хлусіць. Але вось гэты бунт народны, для яго, ён чакаў яго ці не? Ён не чакаў. Ён, вот, на мой погляд, он жыве ў нейкім другім міры. Ведаеце, я вам што скажу? Ведаю асабіста на, гарантыю даюць 90%, што гэта праўдзівая інфармацыя, што перад прэзідэнцкімі выбарамі тут былі піаршчыкі расійскія, і яны некалькі гадзінаў угаворвалі, як расказваюць Аляксандра Лукашэнку, напісаць перамогу там 53-54% на выбарах. І што ён дакладна ведаў, што не мае падтрымкі на гэтых выбарах. І тым не менш не ўгаварылі 80 і болей. То бок Лукашенка ведаў, што народ яго не падтрымлівае. Чаму ён пакрыўдзіўся, чаго ён чакаў? Таму што он ведаў тут, вы ж памятаеце тыя лічбы, якія выдаў інстытут сацыялогіі, это дзяржаўны інстытут. У Мінску 24% падтрымкі. Ён ведаў, але я паўтару, ён не мог дапусціць, што вось такія лічбы ён атрымае, ці прайграе выбары. Вось гэта, другія измеренні. Ён не хацеў гэта верыць нават сваім людзям. Зразумела. Ці правільна я разумею, па-вашаму, вось народны ультыматум не спрацуе, але праз там пэўны час, не ведаю, можа вы скажаце, як па-вашаму ў часе гэта расцягнецца, будзе эканамічны крызіс, які ўсё ж такі вымусіць Лукашэнку пакінуць уладу. Я думаю, што к Новому году прадпасылкі рэальна больш праявяцца. Да гэтага новага. Бо іх шмат. До этого года проявится. Вось. И давайте вернемся вот к этой теме. Чаму Лукашенко говорит о том, что вось трэба змяніць, там, внести поправки ў дзеючую конституцию, и тады ён сыйдзе. Так, у яго такі план доўгай гульні. Да, апошні его это тэрмін и так далей. Па-першае, Конституция, зразумела, хоць он и говорит, что не пишется на улице, это так. Она пишется ў кабінетах, учеными, специалистами, якія павінны увеличивать те прапановы, якія дают там грамадства и так далей. И заданным вектором развития унести эти поправки, пропоновать этой поправки. Вы же памятаете, я памятаю, не знаю, Лукашенко памятаете, не, артыкул 1, что у нас краіна демократичная, социальная и правовая. И крыніцай улады з'яўляецца народ. Народ, да. Вот это... теперь давайте вернемся к этому. Вот будут эти поправки. Какие поправки? Мы можем верить этой уладе, что поправки будут те, какие будут отповедать интересам громадства? Я думаю, что нет. Мы не упевнены, что не будет там какого-нибудь обнуления терминов, ці які новый термин выдумают, титул бацьки нации. Я же вчера заявил, что тут люди 300 тысяч у Минск хочуць приехать, побачить бацьку и
паглядзець на яго. Бацька сам. Вось. Ну, яму падабаецца Да. называць сябе бацькай, хаця Поэтому, вось, хоць Конституцыі не пішацца на вуліцы, но вот першае патрабаванне, якое зроблена пратэстуючымі, сыходзь, у тебе няма даверу. Вось ад гэта это тая кропка, ад якой трэба глядзець змяненню Конституцыі. так мы ж пра гэта з вами і гаворым, што рабіць, каб гэта патрабаванне ён пачуў, каб у яго не было магчымасці зноў там нам доўгую гэту сваю пласцінку зацягнуць, будзем пісаць Канстытуцыю, яе ўжо 3 гады яны пішуць, і ўсё яе няма, і Пуцін ведае больш, Мы чым ж мы разумеем, тут у что справа не Беларусі. в Конституции. Ясна. И по этой Дык што Конституции рабіць? можно Як? провести честные выборы. Что робить? Протягивать. Я уверен, что будут протягиваться мирные протесты. Мы вот говорили об становящей в экономике. Будет стагнация, падение ВВП, зарплат, рост цен, на жаль. И все это будет сказываться. Я думаю, что вот та сегодня бачення проблемы Беларуси с боку Москвы, это так само помилка. Ні у якім документі, ніяких договорах нема той записи, що треба підтримувати чоловіка, який програв вибори. Так країну треба підтримувати, народ. Я думаю, що змінення буде з цього боку. Ну вось, дарэчы, апошнія заявы Пяскова, прэс-сакратара Пуціна, яны вось неяк так сугучны з тым, што вы кажаце. Сапраўды так. Ён ужо заявіў, што Пуцін падтрымлівае не Лукашэнку, а беларускі народ. Але ці можа дыктатар не падтрымаць дыктатара? Я думаю, что можа. Тым больш, што вось тытул дыктатара Владимир Владимирович Путин к себе не примирая. Так что, а улічваючи ось позицию заходних країн, Європейського Союзу, я думаю, это треба улічвати, они будут улічваться. И ніякое вот это прикрытие там союзной державой, оно не спрацуе. Поэтому думаю, что ось такое усведомление придзе. И вот той термин, о котором мы говорили, он будет... То есть я не верю Лукашенко. Давно не верю. Ось, але когда я вам сказал, что это апошні его термин, я верю. Только не той, який он думае, что будет 5 гадоў. Ён будзе значна карацейшы. У 2001 годзе, калі вы балатаваліся у прэзідэнты, былі адзіным кандыдатам апазіцыі, Лукашенко быў значна больш папулярны ў народзе, і можна сказаць, што тады быў хутчэй такі бунт номенклатуры незадаволенай, ну, пры падтрымцы пэўнай часткі грамадства. Зараз мы бачым якраз такі проста народны бунт і пасіўную пазіцыю номенклатуры. Вось у чым хібы гэтай сітуацыі, а ў чым, наадварот, яе перавагі? Ну, сапраўды так. Тады больш, шарык успрынимаўся таким... Ну, вы узначальвалі афіцыйныя прафсаюзы. Вось былі тым самым Михайлом Мардой, які зараз... Да, прафсаюзы там... Перадвыбарчы штаб Лукашенко. Да, прафсаюзы, номенклатура, партыі, все это далей працавала. Але тады былі кіраўнікі прадпрыемстваў. Я думаю, людзі вельмі цікавыя, людзі разумеючыя сітуацыю. А тым больш, што прапаганда давялася, прыйдзе Ганчарик, прыйдзе НАТО, там і всякая, извините, чуть не вырвался. Значит, ну, тое, што зараз прапаганда свае пласцінкі не змяняе. І тады она змяняе. працавала. Цяпер прыйшло новае пакаленне, вырасла. І ўжо не верыць этой прапаганде. Людзі больш сталага ўзросту, яны ўжо тоже зразумелі, што нельга думаць, што только вот ўсё... Але што, падурнела номенклатура? Чаму яны зараз... Яна другая. Вось я кончу думку, что люди уже перестали верить, что только чарка и шкварка, и все, это счастье. Вось, а номенклатура другая. Она подобрана уже, многие из них подбирались таким чином, что, один критерий, ни квалификация, ни что. Надежно, и как он? Лояльность. Лояльность. Але ўсё ж таки, вось, працоўныя калектывы зараз такая самая, такое самае слабое месца беларускіх пратэстаў.
бо нібыта страйкі пачыналіся, потым людзей запалохалі, потым яны там актывізаваліся нейкімі стачкамі. Але па-вашаму, усё ж такі, ці можа набыць вось такі пратэстныя настроі, вось сапраўды агульнанацыянальны маштаб? І калі гэта можа здарыцца? Ну, Бо па-першае, пачынаць заўсёды вельмі цяжка. Мы ведаем, як пачыналася першая хваля. Былі прагнозы, нідзе ніякіх страйкаў не будзе, і потым раптам страйк на Белазе. Туды былі кінуты ўсе сілы, каб задушыць, але стаў Мозырскі завод нафтаперапрацоўчы. І вось так кропкава яно адбывалася. Але вось, каб гэта сапраўды стала такім рухам нашай перамогі. ну, па-першае, чаму? Вось не падтрымалі і гэтак далей. Ну, сітуацыя на заводу ж другая. Гэта не тыя ў 2001 годам, калі там і зарплату не выплачвалі і другое. На буйных прадпрыемствах у гэтым плане болей-менш лепшыя, але людзі незадаволены сітуацыяй уже другого плана. Вось этой хлуснёй, этой обманом и так далей. Но, простите, это, значит, как вот писал Высоцкий, я не люблю, когда мне лезут в душу, тем более, когда они ее плюют. Это 80% был плевок у душу народа. Люди это разумеют. Ось. Чому не пошло? Ну, это ціск. Вы глядите, что адбылося на Беларусь-Калии. Стачком разгромлены. Люди садят. Меньше незадовольных стало? Не. Я думаю, больше. Выйдут ли люди? Выйдут. И вот это та политика, дурости, я сказал бы так, что все можно вырашить силовым шляхом, она приведет к тому, что люди зразумеют, что отсидеться не удастся. Треба выходить. А тем больше мы с вами говорили, что ситуация в экономике, и она скажется на буйных предприятиях, она будет горшая. Вот робим вывод. Кто даст прогнозы, коли это отбудется? Ну, давайте будем заходить з этих термінів, які ми з вами агучили. Ну, ось ви з такої вопытнай номенклатури, напевно, абмяркоўваеце са сваімі былымі калегамі сітуацыю. Якія ўсё ж такі настроі на тое, што Лукашенка зноў усіх падмане і, на год, на 2, можа, не на 5, але на пэўны такі працяглы тэрмін усё ж такі затрымаецца ва ўладзе, ці, магчыма, больш хуткая перамога? Я думаю, что магчыма. Ну, мы говорили об этих умовах, якія павінны адбыцца. І ўнутры, і знешне. Ну, ведутся перамовы. Ведутся перамовы внутри з усімі. І я, может, не хотел бы говорить о тым, с кем, и с якими структурами тут ведется все, и с теми, якія і за краінай. Ну, як Тое, што можна, усё магчыма, паверце, робіцца. Як на мой погляд, дык беларуская ўлада нават зараз не выглядае такім маналітам. І нават зараз нельга сказаць, што усе падтрымліваюць тое, што робіць Александр Лукашенко і сілавікі. Вы падзяляеце такую думку? Так. Я упэўнены в этом, і я ведаю прыклады, калі людзі выказваюць свою думку, по разным причинам яны не могуць это гаварыць публічна. Яны так думаюць. Ну што ж, дзякуй за размову. Сапраўды, Александр Лукашенко заявіў, што Канстытуцыі на вуліцы не пішуць. Але усе мы разумеем, што каб не вуліца, каб не пратэсты, то наша ўлада па-ранейшаму прабіла выгляд, што беларусаў з іншымі поглядамі, з іншай грамадзянскай пазіцыі проста не існуе. Таму наш грамадзянскі пратэст гэта і ёсць такі уклад у будучую перамогу, як ні круці. Я Святлана Калінкіна, госцем размовы быў Уладзімір Ганчарык, і сустракаемся на Белсаце.